Пам-пам-пам. Відзік. Вось гутарцы ПК геймер кіраўнік гэтага выдавецтва пацвердзіў, што кампанія не разлічвала на такі поспех гульней. Пагаворка ідзе не толькі пра даходы, не толькі пра грошы, але і аб уцягнутасці супольнасці. Я думаю, што ім там такія спісы. Я ўжо гатовы спісы. Горад такі, прабач секунду, это такі горад вялікі можна пабудаваць? Да, гэта будынкі трэцяга ўзроўню, ужо тыпу самыя такія ўжо з мануфактурамі, там могуць уже і зброю рабіць, і рамеснікі заходзяцца. Але яны вельмі шмат чаго хочуць, каб існаваць. Там і элю хочам, і шмат адзення, каб было на рынку, такія ўжо сядзяць цацы. Вода ёсць, паесць ёсць, не забілі, і ад халеры не памёр у 30 ўжо добра. Ось. Пра уцягнутасць супольнасць, таму што ўжо я чалавек, які звычайна не звяртае шмат увагі на розныя гэта он праскачыў праз гэта. Праз сцены ходзіць. Праз сцены ходзіць. У мяне ўжо вось такі вось маленечкі спіс, так, дзе мне тут кадр, вось такі спіс таго, што я толькі заўважыў, што там не працуе, што я бы ўжо адправіў бы ім, каб яны звярнулі на гэту увагу, але я думаю, там ёсць шмат разумнейшых, хутчэйшых за мяне на гэта справу людзей. Значит, цитата: калі быць до конца сумленнымі, тое, што мы ўбачылі, пераўзыходзіць усе надзеі. Ніхто не думаў, што ў гульні будзе больш адначасовых гульцоў, чым у Total War Warhammer 3. Я, дарэчы, ўсё хачу як-небудзь дайсці паглядзець, што гэта за звер. Total War у Warhammer. Ты ні ў адзін не гуляў? Ну, у сэнсе, я з Total War добра ведаю, яшчэ ж, ну, это Medieval, там, з тых часоў, Total War. Але Warhammer 3 мяне цікавіць, што гэта, ну, тыпу, маштабная сеча розных там дэманаў, оркаў, што там толькі не адбываецца. Я заўсёды толькі гляджу відэо пра іх, але, ну, сам ні разу яшчэ не дайшоў. І больш, чым у цывілізацыі 6. Але ж цывілізацыя 6, наколькі я памятаю, яна горш за цывілізацыю 5, як кажуць, тыпу, мясцовая, так што параўнаць трэба было з онлайном цывілізацыі 5. На момант іх прэм'еры 173 тысячы чалавек. Зараз я ўжо не правяраў, колькі іх там, але я думаю, што гэта пікавы онлайн, самы сапраўды рэкорд іх. Гэтага ніхто не чакаў, гэта адбылося далёка за межамі таго, на што мы маглі спадзявацца. Цяпер у яе гуляе вар'яцкая колькасць людзей. Па словах Бендера, гэта не той. І не той. Гэта не ты з дзвюх. Першае, тыдні галоўным для стваральнікаў гульні стала тое ж стваральнікаў, гэта вельмі гучнае слово, там усё ж такі адзін стваральнік, і наколькі я памятаю, ён распавядаў, што ён звяртаўся за дапамогай да іншых, ну, тыпу, на аутсорсе, каб людзі нешта рабіць, але ён казаў, што гэта нібыта наадварот, толькі яшчэ больш часу яму трэба было на... Ну, это ўсё менеджерыць даводзілася. Ну так, тыпу, што гэта нашмат больш часу яшчэ, чым ён бы адзін сам зрабіў. Але я думаю, гэта праблема часта у тых людзей, якія проста прывыклі самі ўсё рабіць, і ім цяжка пакласціся, відаць, што кагось, дэлегіраваць сваю працу, праз гэта трэба прайсці, пра гэтаму трэба проста навучыцца. Проста заўсёды кажуць, ну, падаецца, ну ўсё, ну, трэба глядзець, чалавек, пэўна, не так зробіць, як я бы зрабіў лепш. Але гэта, калі хочаш дасягнуць нейкага больш поспеху, пэўна, трэба неяк гэта перарасці, неяк выхаваць у сабе такія рэчы. Дык вось, у першыя тыдні галоўным для стваральных гульні стала тое, як шмат гульцоў дзеляцца сваімі думкамі і ідэямі, і каманда выдаўцоў сумесна з Гжэгашам стычнем ужо рыхтуе патч, якім будзе ўлічана шмат зводгукаў. Мне вельмі цікава, я ўжо скажу так, са сваім спісам касякоў гульні, вельмі цікава, што канкрэтна яны ў першую чаргу будуць выпраўляць. Вось проста выключна нават як даследчык, вось проста паглядзець, што канкрэтна яны вылучаць як галоўнае з касякоў, усіх касякоў, якія там ёсць. Таксама раздзел Who That Horse патлумачыў, як зараз праходзіць праца над гульнёй. Выдавецтва прадстаўляе падтрымку супольнасці, паслугі тэсціроўшчыка, інфармацыйную падтрымку ад творца. Manor Lords атрымлівае водгукі ад супольнасці і прымае рашэнне аб тым, з якімі ідэямі ён згодзен і што будзе зроблена. Раней стычань паведамляў, што ён плануе дадаць у гульню замкі, аблогі крэпасцяў і аблогавыя машыны.
некаторыя з гэтых сістэм ужо з'яўляліся ў гульні на ранніх этапах распрацоўкі, то бок гэта не ў раннім доступе, а яшчэ раней, калі ён сам распрацоўваў, але пакуль што ў яго няма дакладных планаў таго, колькі якога контенту будзе дадавацца ў перыяд ранняга доступу. То бок ёсць уяўленне, што у яго сапраўды там нейкія вар'яцкія маштабы таго, што ён хоча зрабіць. Ну, калі гэта ўсё атрымаецца так, як ён хоча зарабіць, гэта будзе, конечно, цудоўна. Але на данным этапе я сабе замкі, сцены, гэтыя блогі, я сабе не слабовата уяўляю, як гэта там будзе працаваць. Але ж, конечно, будзем чакаць. Ну, слухай, уяві замак будаваць некалькі дзесяцігоддзяў. Там колькі замак будуецца, хуценька робіцца ці не? Не, ён там будзе хуценька будавацца. Пытанне, колькі рэсурсаў на яго трэба будзе камення, там камень, каб роўны, каб гэта ўсё прыцягнуць, гэта ж там ўсё так. Але там ёсць дысбаланс. Я зараз рыхтую гэты самы агляд, на днях ён, дарэчы, выйдзе, там можа заўтра, паслязаўтра. Там ёсць вось гэты дысбаланс, што спачатку гульня падаецца табе вельмі збалансаванай, што на ўсё ты, ну, нібыта ўсё працуе як механізм, сапраўды, чтобы адно збудаваць, ты задзейнічаеш рэсурсы, людзей, там цяглавую сілу нейкую. А потым ужо праз гадзін 20 гульні у цябе вёскі настолькі дысбалансаваны, што ў цябе там уже грошай нейкі там 10 000, ты можаш себе дазволіць уляпіць просто што хочаш, і оно збудуецца, просто ставіш на трэцюю хуткасць, і там у цябе уже 20-30 сямей просто валандаюцца па горадзе, ходзяць без справы, таму што ну, то і не трэба больш нічога рабіць, у цябе ўсё працуе. Яны просто валандаюцца. Пабудаваў сацыялізм. Вось, і калі ты, пэўна, паставіш гэты замак, колькі бы яны там рэсурсаў не захацелі, табе не будзе ніякай праблемы гэтыя рэсурсы ці вылучыць, ці там ёсць цэлая сістэма куплі, продажу на рынкі, факторыі называюцца. Ніякай будзе праблема іх набыць, каб ты прывезлі. Адзінае, што час просто атрабуе. А ўся ж это дысбаланснасць, хутчэй за ўсё простое, што ў цябе невычарпальныя рэсурсы. Там вычарпальная большасць. Ну, дрэвы, не, таксама вычарпальна, можна, але не, там яшчэ ёсць абмежаванне, што ён намагаецца збалансаваць эканоміку, тыпу, што зразумела, што вот у цябе ёсць жалеза, там, ты з жалеза зарабіў нейкі там жалезныя гэтыя зліткі, і ты іх прадаеш, яны дарагія. Але калі ты зашмат прадаеш, рынок перанасычаецца, цана падае, і яна можа зваліцца да таго, што ты просто перастанеш экспартаваць яе. Вось. І зноў ж такі яна не на вычарпальныя, то есть самая жалезная руда, яна вычарпальная, але ў цябе можа з'явіцца, што ў цябе гэты жалезныя руды не абмежаваная колькасць, но вельмі вялікая, там, напрыклад, 1500 матэрыялаў, гэта шмат, і пакуль ты іх усіх адтуль дастанеш, у цябе можа з'явіцца магчымасць набыць сабе, ну, не перк, ну, там же паляпшаць можна сваю вытворчасць, паляпшаць свой горад, і адзін з пунктаў можна патраціцца на тое, каб зрабіць свае вось гэтыя шахты, якія канкрэтныя шахты, зрабіць бясконцамі. Вось, так бок, на іх можна, яны робяцца бясконцамі. Ну, типу, там, конечно, гэта ўсё абумоўлюецца, што вы глыбей там паглыбляецеся ў глебу, глыбей паглыбляцца ў глебу, халера. Такое моцна. Шахты, і ты можаш больш адтуль даставаць. Карацей, ну, там ёсць, конечно, там, але і цікавы момант гульні, што гэта ты ўсё пачынаеш заўважаць толькі з вялікім часам, калі ты ўжо пачынаеш глыбока разбірацца, як што працуе, толькі тады ты пачынаеш заўважаць, што там палова, ну, шмат што сапраўды не працуе. А пакуль тебе маленькая вёсачка, ўсё кайфова. Ўсё прыкалдосна. Вось! Гэта пра Manor-Lord. Выдаў базы пра Manor-Lord. Добра, будзем чакаць цябе падрабязнага нейкага агляду. Ну і там не супер падрабязны, я такі больш. Потому что падрабязны там, ну, там памылкі ўсе пералічваць. Таксама ж, ну, што там просто, ну, ранні доступ, зразумела, што. Ну, зразумела, так. Ну, што ты яшчэ тут хацець, это самае. Просто папярэджанне, тыпу, што будьте асцярожнымі, не падавайцеся на заманухі. Вось, ранняга доступа.